пачатку года на Гомельшчыне адбылося больш за 400 пажараў, на якіх загінулі 33 чалавекі, яшчэ 32 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Асноўнай прычынай гібелі людзей ад пажараў у жыллі становіцца грэбаванне тэхнікай пажарнай бяспекі. Таму, акрамя праверкі, ратавальнікі правялі інструктыўна-тлумачальную работу. На территории Наравлянского района проведена пожарно-профилактическая акция «За безопасность вместе». Работниками Гомельского областного управления принято участие в акции, обследовались домовладения социально уязвимых категорий граждан, выявлялись нарушения требований пожарной безопасности, особое внимание уделялось печному отоплению, наличию автономных пожарных извещателей, их исправности. В случае установления нарушений требований пожарной безопасности гражданам вручались рекомендации. Рейдовые мерапрыемствы ў Нароўлі сталі завяршаючымі ў рамках акцыі «За бяспеку разам». Усяго ў перыяд акцыі выратавальнікі абследавалі звыш 5000 домаўладанняў. У МНС упэўнены, кожная сустрэча з людзьмі – крок да фарміравання ў грамадзян усведамлення неабходнасці захавання правілаў пажарнай бяспекі.